Што вядома пра загадкавыя планы Лукашэнкі, чым ён парадаваў свайго малодшага сына Мікалая, а таксама якія праблемы з валютай заўважылі ў беларускіх банках і чаму сілавікі звярнулі ўвагу на Вайлдберрис. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Загадкавая сустрэча Лукашэнкі ў нечаканым месцы. Учора ўвечары ён прыняў прэзідэнта Інданезіі Прабова Субіянта, але самае цікавае, што гэтая сустрэча прайшла не ў палацы незалежнасці, а фактычна ў Лукашэнкі дома. Замежнага кіраўніка прывезлі ў рэзідэнцыю ў Астрашыцкім гарадку, куды Лукашенко пускае далёка не ўсіх, чым ён, уласна кажучы, адразу і пахваліўся. После восстановления этого дома, это был дом военных, до вас только президент Путин здесь дома был. Terima kasih luar biasa. Большое спасибо. И очень-очень давно, еще до его восстановления, Си Цзиньпин с семьей. Поэтому вот три таких великих человека вместе с вами здесь у меня были в гостях. І тут ёсць важны нюанс. Асвятляючы падзею, прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсман пахвалілася гэтым візітам і гасціннасцю свайго начальніка. Але ж пра сутнасць сустрэчы не было сказана ані слова. Усе праўладныя крыніцы пішуць толькі пра тое, што размова цягнулася 3 гадзіны, без аніякіх дэталяў. На афіцыйным сайце прэзідэнта Інданезіі таксама няма інфармацыі пра наведаванне Беларусі. Прынамсі пакуль. Галоўная навіна там гэта візіт Субіянта ў Парыж, дзе для яго быў арганізаваны пышны прыём. Але журналісты партала Рэформ заўважылі на кароткіх афіцыйных відэа цікавыя твары. Першы гэта беларускі віцэ-прэм'ер Віктар Каранкевіч, які адказвае за прамысловасць і энергетыку, а другі цікавы ўдзельнік гэта Сяргей Зелянкевіч, які фактычна з'яўляецца асабістым памочнікам старэйшага сына Лукашэнкі Віктара. Не сакрэт, што пасля адстаўкі з пасады памочніка па нацыянальнай бяспецы Віктар Лукашенка застаецца ў свайго бацькі адказным за краіны Персідскага заліва. Там у першую чаргу цэняцца асабістыя адносіны. Верагодна, раптоўны візіт прэзідэнта Інданезіі упісваецца ў сферу адказнасці старэйшага сына Лукашэнкі. І менавіта ён арганізаваў прыезд высокага госця да свайго бацькі. Падобна, што такая сустрэча стала вынікам праблем са збытам беларускіх тавараў у Расіі. Гэта зусім нядаўна прызнаваў асабіста Лукашенка, паскардзіўшыся, што расійскі рынак фактычна скурчыўся. Тады ж ён загадаў шукаць новыя рынкі і распавёў аб велізарнай цікавасці да Беларусі з боку Інданезіі. Акрамя таго, Лукашенка парадаваў свайго малодшага сына Мікалая, падпісаўшы спецыяльнае распараджэнне, якое тычыцца сацыяльнай падтрымкі адароўных вучняў і студэнтаў. Прасцей кажучы, Мікалай Лукашенка па рашэнні бацькі працягне атрымліваць спецыяльную стыпендыю. Памер яе невялікі, усяго 229 рублёў і 7 копеек, але Мікалай рэгулярна з моманту паступлення ў БДУ трапляе ў спіс атрымальнікаў гэтай стыпендыі. І гэта трохі дзіўна, бо наўрад ці ў Мікалая ёсць патрэба ў гэтых грошах, але яны маглі б спатрэбіцца нейкаму іншаму студэнту. З'явіліся трывожныя навіны. У Беларусі актыўна ідзе будаўніцтва расійскага сакрэтнага ядзернага аб'екта. На фоне працяглага канфлікту ва ўкраіне і росту напружання з захадам расіяне ўзмацняюць сваю ядзерную інфраструктуру. Часткай гэтага плана цяпер з'яўляецца і Беларусь. Новы аб'ект будуецца прыблізна за 8 кіламетраў на ўсход ад Асіповічаў. Там размешчаная 1405-я база боепрыпасаў, дзе ў гэтым годзе з'явіўся новы ўчастак з высокім узроўнем бяспекі. Гэты ўчастак абнесены ажно 3-слаёвай агароджай, а ў паўночна-ўсходнім куце цяпер стаіць сховішча, верагодна прызначанае для тактычных ядзерных зарадаў. Уваход да гэтага ўчастка закрыты ад спадарожнікаў, што сведчыць пра павышаную сакрэтнасць. Аналітыкі адзначаюць, што пад Асіповічамі таксама ідзе будаўніцтва пляцоўкі разгрузкі і новай дарогі, якая можа злучыць базу з чыгункай. Такі транспартны вузел мае ключавое значэнне для перавозкі ядзерных боегаловак, якія Расія, як правіла, транспартуе не паветрам, а чыгуначным шляхам. Па даных расследавальнікаў, у Асіповічах існуе яшчэ адна база. Там размешчаныя пускавыя установкі «Іскандер», якія здольныя запускаць ракеты з ядзернымі зарадамі на адлегласць да 500 кіламетраў. Спецыяльны гараж для гэтых установак быў пабудаваны, калі Расія перадала «Іскандеры» Беларусі ў канцы 22-го года. Да сярэдзіны 2025 года база значна пашырылася. Там з'явіліся новыя будынкі і сховішчы, а на здымках бачныя сляды колаў цяжкіх транспартных сродкаў, што сведчыць пра актыўнасць
эфектыўнае выкарыстанне. Але ж нягледзячы на інфраструктурную гатоўнасць, эксперты лічаць, што самі ядзерныя зарады пакуль знаходзяцца на тэрыторыі Расіі. Яны могуць быць дастаўленыя на беларускую тэрыторыю пры неабходнасці. І галоўнае прызначэнне гэтых збудаванняў каля Асіповічаў – рыхтаваць для расіян магчымасць аператыўнага разгортвання тактычных ядзерных узбраенняў у Беларусі. І гэта цікава, бо колькі б Лукашенка не хваліўся і колькі б не палохаў народ і суседзяў у сваіх прамовах, на справе атрымліваецца, што ядзернай зброі яму так і не перадалі. Ці так званы старэйшы брат усё ж не давярае малодшаму, ці то што яшчэ, пакуль не зразумела, але пры любым раскладзе сітуацыя трывожная, бо ў выпадку новага канфлікта такія базы стануць легітымнай цэллю, а значыць, праз дзеянні расіян ракеты пачнуць біць і па беларускай зямлі. Акрамя таго, Лукашенка зрабіў важнае прызначэнне. Намеснік міністра замежных спраў Ігор Сакрэта цяпер стаў спецпрадстаўніком Беларусі па рэалізацыі дагавора аб гарантыях бяспекі ў саюзнай дзяржаве. Гэта адносна свежая пасада, звязаная якраз з ядзернай зброяй. Тая дамова аб гарантыях бяспекі была падпісаная Лукашэнкам і Пуціным у канцы 24-го года. Па ёй бакі абавязваюцца падтрымліваць адзін аднаго усімі узгодненымі і дапушчальнымі міжнародным правам спосабамі і сродкамі. І менавіта пасля таго падпісання Крэмль паабяцаў, што пры патрэбе будзе абараняць Лукашэнку ядзернай зброяй, якую перададуць у Беларусь. Праўда, новы спецпрадстаўнік Лукашэнкі чалавек зусім не вайсковы. Па адукацыі Сакрэта лінгвіст, а ўсё жыццё ён правёў на дыпламатычных пасадах. Апошнія гады чыноўнік узначальваў упраўленне знешняй палітыкі ў адміністрацыі Лукашэнкі, а затым літаральна пару месяцаў быў намеснікам міністра замежных спраў Максіма Рыжанкова. Цяпер жа Сакрэта быў нечакана зняты з той пасады і раптоўна адпраўлены на новую. Ну і яшчэ крыху ў працяг гэтай невясёлай тэмы. Аказваецца, што рэгіянальным чыноўнікам ціхенька далі загад рыхтавацца да вайны. Як заўважыла выданне «Флагшток», у Гомельскай вобласці пачаўся падлік выдаткаў па пераводу эканомікі на ваенны час, а ў адміністрацыі выканкамы паступілі запыты зверху па такой падрыхтоўцы. Тут маюцца на ўвазе ў першую чаргу выдаткі на забеспячэнне людзей і забеспячэнне транспарту, а таксама утрыманне ваеннаабавязаных на перыяд да года. Такія запыты паступаюць ад Міністэрства эканомікі, дзе абагульняюць усе звесткі аб тым, у колькі абыдзецца перавод Беларусі на ваенныя рэйкі. Афіцыйна ўлады пра гэта маўчаць, але ж такія дзеянні суадносяцца з указам Лукашэнкі, які быў падпісаны на пачатку гэтага года. Тады дзяржаўным органам па мабілізацыйнай падрыхтоўцы эканомікі Беларусі прызначылі якраз Міністэрства эканомікі. Вядома, што цяпер у рэгіянальных органах улады эканамісты і фінансісты атрымалі ўказанне правесці ўсе неабходныя падлікі на выпадак увядзення ваеннага становішча. Само сабою панікаваць тут не варта, і ўсё гэта яшчэ не азначае, што новая вайна непазбежная і закране Беларусь. Аднак бачна, што Лукашенка рыхтуецца да самага горшага развіцця падзей. Пакуль Лукашенка рыхтуецца да новай вайны, іншая ідзе ўсё з той жа страшнай сілай. Сёння ўначы адбылася масіраваная атака на украінскія гарады. Адзін з наймагутнейшых удараў прыйшоўся на Крывы Рог, і мясцовыя чыноўнікі адзначаюць, што такога яшчэ ніколі не было. Па горадзе ударыла балістычная ракета і 28 шахедаў адначасова. Абышлося без страт, але пацярпеў хлопец 17 гадоў. Цяпер яго стан ацэньваюць як цяжкі, і за яго жыццё змагаюцца лекары. У Вайлдберрис у Беларусі з'явіліся нечаканыя праблемы. Лукашэнкаўцы знайшлі на маркетплейсе так званыя экстрэмісцкія тавары. Гаворка пра вокладкі, налепкі і іншыя падобныя дробязі з нейкай сімволікай, якую улады лічаць экстрэмісцкай і забароненай. Што канкрэтна там прадавалася, чыноўнікі не кажуць, але хваляцца, што інфармацыю пра такія тавары ўжо перадалі сілавікам. У самім Вайлдберрис паведамілі, што адрэагавалі на сітуацыю. Тавары ўжо прыбраныя з вітрын сайта, а таксама праведзены дадатковы маніторынг на наяўнасць іншай падобнай прадукцыі. Пляцоўка падкрэсліла, што мае спіс тавараў, забароненых да продажу ў Беларусі, і прадаўцы, прымаючы ўмовы супрацоўніцтва, пацвярджаюць, што іх тавары адпавядаюць заканадаўству. Але ж адказнасць за такія тавары нясе не маркетплейс, а непасрэдна прадавец тавараў. Царскі прыезд чыноўніка альбо рубрыка без каментарыяў. Так званы губернатар Мінскай вобласці Аляксей Кушнарэнка прыехаў на малочна-таварны комплекс у Нясвіцкім раёне. Сустракаць чыноўніка вырашылі па-царску, і работнікаў выстраілі як прыгонных сялян.
Іншы беларускі чыноўнік, які некалі ўсіх насмяшыў, цяпер можа надоўга сесці ў турму. Былы старшыня рэчыцкага райвыканкама Віталь Панченко калісьці павесяліў народ вось такім навагоднім відэазваротам. В эти часы, минуты мы особенно остро чувствуем, как летит время, как стремительно и незаметно подрастают наши дети, как дороги нам родные и близкие, как мы любим их. И все мы верим, что новогодняя ночь, да и весь наступающий год подарят нам удачу и немного чуда. А оно иногда случается. Адметна, што ў біяграфіі самога Панчанкі цуд і праўда хутка здарыўся. У 22-м годзе чыноўніка знялі з пасады і нават закрылі ў СІЗА. Прычынай стала недастача свіней у гаспадарках раёна. Але тады Панчанка неяк выслізнуў з усіх праблем. Ён не толькі не сеў, а нават атрымаў ганаровую пасаду. Чыноўнік стаў ідэолагам на Беларуснафце. Тады крыніцы Флагштока тлумачылі гэта тым, што Панчанка, цытата, недатыкальны праз пратэкцыю ў Мінску. Цяпер жа пратэкцыя падобна больш не працуе, і Панчанку зноў патрэбны нейкі цуд, бо ён зноў стаў фігурантам крымінальнай справы і зноў западзе жывёлы. Віталя Панчанку абвінавацілі ў перавышэнні паўнамоцтваў па самай цяжкай трэцяй частцы крымінальнага артыкула 426 і неўзабаве будуць судзіць. Чыноўніку свеціць ад 3 да 10 гадоў калоніі, плюс штраф і забарона на працу кіраўніком. Бяда з далярамі ў Мінску. Адразу некалькі банкаў заўважылі, што да іх усё часцей прыносяць фальшывыя купюры. Справай заняліся сілавікі і высветлілася, што за гэтым стаіць 35-гадовы раней судзімы жыхар Мінска. Паводле інфармацыі міліцыі, ён закупляў фальшывую валюту ў суседняй краіне. Міліцыя не кажа, дзе, таму падобна, што ў Расіі. Затым мужчына знаходзіў прыватныя аб'явы о продажы смартфонаў, з дапамогай кур'ераў ён купляў тыя смартфоны і разлічваўся фальшыўкамі, а самі тэлефоны пасля збываў па заніжаным кошце на рынках. Цяпер гэты аферыст затрыманы, яго чакае крымінальная справа і суд. Фільм жахаў з беларускай вёскі. У Чабатовічах, што пад Будакашалёвым, нехта з мясцовых выставіў вось такую кампазіцыю. 7 чорных жудасных фігур, адна белая, а на чале ўсяго гэтага чамусьці алень. Убачыўшы такую кампанію ўначы, можна атрымаць, мякка кажучы, непрыемны сюрпрыз. Таму, калі будзеце ў Чабатовічах, то глядзіце там акуратней. Камедыя адбылася ў Магілёве. Там ураган абрабаваў жанчыну. Мясцовая жыхарка вывесіла на балконе норкавае футра, каб абараніць дарагую рэч ад молі, і пакінула яго там да наступнага дня. Але ж ноччу здарылася стыхія. Віхура, зламаўшы фрамугу, прыхапіла футра сабой, і рэч знікла бясследна. Гаспадыня шукала футра ў сябе пад вокнамі і нават у найбліжэйшых ваколіцах, але безвынікова. Яна нават развесіла аб'явы, дзе абяцала ўзнагароду за авернутае футра ў памеры $200. Для разумення, само футра каштавала ажно 1500 баксаў. Па выніку праз тыдзень пазваніў нейкі мужчына і вярнуў прапажу. Аказалася, што футра пераадолела адлегласць прыкладна ў 3 кіламетры і вецер пакінуў яго на дрэве перад адным з прыватных катэджаў. Дзіўны флешмоб. Беларусы ядуць чортавы яйкі. Не ведаем, пра што вы канкрэтна зараз падумалі, але чортава яйка – гэта грыб, іншая назва якога вясёлка звычайная. У некаторых роліках людзі ўжываюць гэты грыб сырым, проста ў лесе, толькі злёгку ачысціўшы ад смецця. Як высветлілася, такі грыб сапраўды лічыцца ядомым на ранняй стадыі развіцця, якраз пакуль ён мае выгляд яйка. У Францыі, напрыклад, яго ўвогуле ядуць як рэдыску з соллю і перцам, аднак пасля таго, як грыб прарастае, ён хутка пачынае гніць і становіцца непрыдатным да ўжывання. Пры гэтым спецыялісты папярэджваюць, што збіраць вясёлку варта толькі тым, хто добра разбіраецца ў грыбах. Ёсць рызыка пераблытаць яе з іншымі грыбамі, напрыклад, ілжэпорхаўкай, якая можа выклікаць цяжкае атручванне. Гандаль на даверы. Мілая гісторыя з Брэскай вобласці. У вёсцы пад Лунінцам з'явіўся імправізаваны ларок самаабслугоўвання. Там раскладзеная гародніна, а побач з таварам стаяць вагі, калькулятары, скрынка, куды пакупнікі кідаюць грошы за тавар і бяруць адтуль рэшту, калі неабходна. Пры жаданні можна расплаціцца і карткай, але прадаўца там няма. Камер відэаназірання падобна таксама. Усё трымаецца чыста на даверы да людзей і сумленнасці беларусаў. А ў Чэрвенскім раёне людзей напалохаў паўзучы госць. Проста на падворак да мясцовых жыхароў завітала вось такая немаленькая змяюка. Высяляць яе на ўсякі выпадак паклікалі ратавальнікаў. Тыя злавілі рэптылію і вывезлі яе ў лес. Дарэчы, нягледзячы на сур'ёзныя памеры змяі, аказалася, што гэта быў бяспечны для людзей і неядавіты звычайны вуж.
Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.